Нам патрэбна зняць рэкламны ролик пра наш завод. Ого, а як? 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 А мы пра завод здымаем. Паехалі. Гэта наша гісэрня. Гэта колкі чыгун. Гэта люстраны чыгун. У нас ёсць стрыжнявыя скрыні. У нас ёсць адмысловец па сварцы. Ён таксама адмысловец па сварцы. Куды ты кідаеш? Што ты робіш? Мы робім высокаякасныя сталі. Мы наладзілі бесемераўскі працэс. То бок атрымліваем сталь з вадкага чыгуну шляхам прадзімання яго паветрам у спецыяльным збудаванні канвертары. Наша гарачатрывалая сталь найлепшая. Калі патрэбна, мы можам перагартаваць. Патрэбна прысадзіць нікель у сталь? Звяртайцеся. У нас самы вялікі асартымент сталі. Бранявая сталь, высокалегіраваная, канструкцыйная, маланікелевая, мартэнсітастарэючая, нержавеючая, з цвёрдасплаўным пакрыццём, сярэднявуглеродзістая, умацаваная, загартованая сталь.